Зеленскі згадывае Беларусь. Путін кажа Лукашенку, што трэба адпрацоўваць зарплату. А беларускія сілавікі прыдумалі новы спосаб, як здзекавацца з людзей. Прывітанне, сябры. Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 6 красавіка. Свабода абавязкова прыйдзе ў Беларусь. Такімі словамі згадаў Уладзімір Зеленскі нашу краіну падчас учорашняга выступу ў Варшаве. Дорогі польські народи, я певен, ти знаєш, що солідарність охоплює зараз значно більше, ніж долю наших двох народів. Коли ми із вами вільні, це гарантія, що свобода буде міцною в усіх наших країнах, сусідах в Євросоюзі. Румунія і Словаччина, Литва та інші країни Балтії всі сильніші, коли ми вільні. Коли ми вільні, це гарантія, що свобода вистоїть в Молдові, не полишить Грузії і прийде, обов'язково прийде в Білорусь. Цікава, што падчас святкавання угодак паўстання Каліноўскага у той жа Варшаве у сваім віншавальным лісце Зеленскі якраз ні слова не сказаў пра беларусаў, проста не згадаў іх увогуле. Так што, магчыма, цяперашнія словы Зеленскага пра Беларусь – гэта своеасаблівая работа над памылкамі. Гэта, канешне, толькі версія, але ў любым выпадку і прыемна гэта чуць, і добры сігнал. Лукашенко працягвае свой візіт у Расію. Учора ўвечары ён правёў перамовы з Пуціным, які адразу сустрэў яго тролінгам. Маўляў, заробак трэба адпрацоўваць. Надо отрабатывать зарплату. Уважаемый Александр Григорьевич, очень рад вас видеть. Путін, выглядае, не забыўся пра лукашэнкаўскае пад'ялдыкванне ў мінулую іх сустрэчу. Тады на пуцінскія словы «Дзякуй, што пагадзіліся прыехаць» Лукашенко адказаў, а нібыта я мог не пагадзіцца. Учора яны абмеркавалі імпартазамяшчэнне і пытанні бяспекі. Пасля кароткай размовы перад журналістамі Пуцін і Лукашенко працягнулі гаварыць за закрытымі дзвярыма. Іх сустрэча, калі верыць лукашэнкаўскай прэс-службе, скончылася аж пасля 2 гадзіны ночы. Ну, а завтра подведем итоги, что мы сделали. Мы точно отработали зарплату, которую нам платят. Унучка Лукашэнкі сышла з БТ. Дар'я Лукашенка, дачка Дмітрыя, сярэдняга сына Александра Лукашэнкі, летась стала тэлевядучай новага праекта каналу «Беларусь-1» пад назвай «Героі». Там падлеткі пераадолевалі паласу перашкод. Самі аўтары характарызавалі перадачу як аналаг Спартландыі. А ў лукашэнкаўскай унучкі ў перадачы была роля персанажа Юсты. Тут адсылка да старажытна-рымскай багіні правасуддзя юстыцыі, якая тлумачыць правілы, адкрывае і закрывае этапы гульні, робіць розныя аб'явы. Ну і не дзіўна, што ў гледачоў такое шоу цікавасці не выклікала. Таму цяпер падлеткаў замянілі на праўладных артыстаў і журналістаў. Вядучымі паставілі таксама дарослых. Дар'ю Лукашенка заменіць беларуская спартыўная тэлевядучая Ганна Любянкова з канала «Беларусь-5» і вядомы расійскі каментатар Віктор Гусів. Украінцы упершыню апублікавалі відэа артылерыйскага удару па тэрыторыі Расіі. Паведамляецца, што артылерыйскі удар наносіцца па тэхніцы і асабістаму складу расіян. Папярэдне расійскія вайскоўцы, якія трапілі пад абстрэл ЗСУ, размяшчаліся на пазіцыях каля вёскі Цапоўка Белгародскай вобласці. Яны знаходзіліся ў лесапаласе амаль у кіламетры ад мяжы з Украінай. У Беларусі знайшлі пахавальную піраміду, але не такую, як у фараона Хеопса, а такую, як у махляра Маўродзі. Пра гэта піша партал «Онлайнер». Сотні людзей па ўсёй краіне так і не дачакаліся замоўленых помнікаў, як і грошы, якія былі выплачаныя наперад. Агулам пацярпелых амаль 1000 чалавек. І па некаторых падліках сума ўрону можа складаць больш як 2,5 мільёны даляраў. Студыя граніту РГ, былы рытуал граніт, вырабляла па 160-170 помнікаў за месяц. Заказаў брала яшчэ больш, таму магутнасцей на іх выраб не хапала чыста фізічна. Па сцвярджэнні следства, менавіта гэтая фірма аб'яднала ў сабе ўсе прыкметы паспяховага бізнесу. Дырэктар намінальны, заснавальнікі фіктыўныя, зарплата ў канвертах.
Рэальны кіраўнік падазраваны і абвешчаны ў крымінальны вышук па старых справах Сергей Руденко. Схема была такой. Узяць з кліента перадаплату, усімі праўдамі і няпраўдамі адцягваць тэрміны, адначасова выводзіць сродкі з рахункаў і ў патрэбны час ліквідавацца. Сёння тэлефоны супрацоўнікаў адключаны, вітрыны зняты, офісы не працуюць. 16 сакавіка фірма падала на ліквідацыю, загадзя прадаўшы абсталяванне, а заснавальнік бізнеса Сергей Руденко даўно жыве ў Польшчы. На яго яшчэ ў 21 годзе завялі справу аб махлярстве з падаткамі, а пасля яшчэ адну аб злоўжыванні службовымі паўнамоцтвамі. Але ён паспеў збегчы. Цяпер Руденко зарэгістраваў арганізацыю пад брэндам РГ у Польшчы. Займаюцца таксама помнікамі. На сайце ўсё як раней. Скидкі, акцыі, фота з беларускай вытворчасці, гатовыя працы і новая калекцыя. Працуе нават офіс па продажы. Тым часам у Беларусі на яго завялі ўжо трэцюю справу за махлярства ў асабліва буйным памеры. Яму пагражае да 10 гадоў зняволення. Дарэчы, працягваючы пахавальную тэму. У Беларусі другі месяц запар скарачаецца дапамога на пахаванне. Нагадаем, што ў Беларусі памер гэтай дапамогі залежыць ад сярэдняй зарплаты па краіне і змяняецца штомесяц. Дапамога раўняецца зарплаце па стане на пазамінулы месяц адносна месяца наступлення смерці. У лютым дапамога на пахаванне павялічылася да 1915 рублёў за снежаньскага росту сярэдняй зарплаты. Але за студзень і люты сярэдні заробак упаў аж на 227,8 рублёў. Цяпер на такую ж суму скарацілася красавіцкая дапамога на пахаванне. Украінскія памежнікі цяпер паказваюць кіно сваім беларускім калегам. На былым памежным пераходзе Выступавічы украінцы ўсталявалі вялікі экран, дзе круцяць фільм пра напад на Украіну, створаны спецыяльна для беларускіх пагранічнікаў. Яны расказваюць у тым ліку пра ракетныя ўдары па Украіне з тэрыторыі Беларусі і паказваюць іх наступствы. Разбурныя дамы параненых мірных жыхароў. А таксама нагадваюць, атакаваўшы Украіну з беларускай зямлі, рускія запэцкалі крывёю і вашыя рукі таксама. Што такое каруселі? На жаль, у сённяшняй Беларусі гэта не атракцыён, а назва чарговага катавання ад сілавікоў. Пра гэта распавёў айцішнік, які нядаўна прайшоў праз суткі на Акрэсціна. Аказваецца, сістэма прыдумала новы спосаб здзекаў з беларусаў. Мужчына распавёў, многія, з кім ён сядзеў, адбывалі свае суткі ўжо другі ці трэці раз запар. І бывала, што людзі толькі выходзяць з Акрэсціна, а іх ужо чакае міліцыя і вязе ў РУС. Або выйдуць, пераначуюць дома, а раніцай зноў да іх прыходзяць. Пасля суд і чарговыя суткі. Каля паловы з тых, з кім сядзеў наш суразмоўца, прайшлі гэткія каруселі. І для разумення, катаванні невыноснымі умовамі ў камерах таксама нікуды не падзеліся. Палітычным не даюць спаць, трымаюць па 20 чалавек у камерах для чацвярых і не даюць ім лекаў. А Губазік пахваліўся, толькі за сакавік яны адпрацавалі 700 чалавек. Адпрацавалі тут, значыць, затрыманні і ператрусы. У выніку 230 чалавек судзілі па адміністрацыйных артыкулах. 155 з іх за экстрэмізм, заявіў намеснік начальніка Губазік Міхаіл Бедункевіч. Па яго словах, цытата, назіраецца пэўная эскалацыя экстрэмісцкай дзейнасці ў вясновы перыяд. Бедункевіч запэўнівае, што на тэрыторыі Беларусі ёсць і схаваныя ячэйкі, якія па заданні працуюць як на збор інфармацыі, так і на падрыхтоўку розных акцый тэрарыстычнага характару. Так што кашмарыць народ сілавікі не перастануць. Хутчэй, наадварот. А ў гурта «Разбітае сэрца пацана» выйшаў новы альбом пад назвай «Разве тут?». Як кажуць музыкі, гэта іх перажыванні і рэакцыі на дзве эміграцыі, вайну і няшчаснае каханне. Песні ўжо даступныя на ўсіх платформах, а ўрывак з будучага кліпа РСП выклалі ў сваім інстаграме.
Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.